Дежурная служба МЧС. Чем вам помочь? Гэтыя словы чуюць людзі, якія звярнуліся ў МНС. Пажар, пазаштатная сітуацыя. Дыспетчер за лічаныя секунды павінен прыняць правільнае рашэнне. Адзіны нумар 112 дзейнічае ўжо 3 гады. Пазваніць на яго можна як са стацыянарнага, так і з мабільнага тэлефона. Прычым нават пры адмоўным балансе. Антоль Касцюк у МНС служыць больш за 20 гадоў. Амаль палова з іх у цэнтры аператыўнага кіравання. Очень много звонков по подгораниям пищи, загорания в мусоропроводах. Поступают звонки. Вот. Ну, в зимнее время подвалы, там люди без определенного места жительства греются, курят в нетрезвом состоянии. Поэтому где-то матрас может тлеть. Сейчас печи топят люди. Вот. Некоторые не чистят дымоходы. Нет притопочных листов перед самой топкой. Вот. Выпадает где-то уголь, опять же, идет задымление. Вот это в лучшем случае. Иногда доходит до пожаров. Так что каждое время года несет свои, так сказать, последствия. Нумары 101 і 112 універсальныя. Пры неабходнасці дыспетчер перанакіроўвае званок абанента ў міліцыю ці хуткую дапамогу. Сігнал ад дзяжурнага адразу трапляе да выратавальнікаў. І ўжо менш чым праз мінуту пажарна-выратавальны разлік выязджае на месца здарэння. Когда горит дом, то есть там сопряжены очень большие риски, то есть никогда не знаешь, что внутри находится и чего там ожидать. Поэтому всегда приходится следить за соблюдением техники безопасности личного состава. У Міністэрстве па надзвычайных сітуацыях актыўна карыстаюцца і сучаснымі лічбавымі тэхналогіямі. Мабільны дадатак «Дапамога побач» ужо скачалі больш за 50 тысяч разоў. У ім уся інфармацыя, якая дапаможа выратаваць сябе і іншых у небяспечнай сітуацыі. Пры неабходнасці карыстальнік можа звязацца з дыспетчерам. Когда человек все-таки не может сам разрешить ситуацию, или ему нужна оперативная консультация, он может выбрать звонок МЧС и позвонить в дежурно-диспетчерскую службу МЧС. Либо есть вариант второй, при помощи изменения настроек забить в базу данных определенный телефон, например, родственников или медика, если есть такая необходимость, для того, чтобы позвонить нажатием одной кнопки туда, куда он хочет обратиться в первую помощь. Супрацоўнікі МНС завяраюць, дапамога заўсёды побач, але зразумела, што ў першую чаргу чалавек адказны за сваё жыццё сам. Евгения Мороз, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».